Дзяцінства аб'яднае ўсе пакаленні ў Магілёве. У цэнтральнай гарадской бібліятэцы імя Карла Маркса рыхтуецца да адкрыцця фотавыстава «4380 дні дзяцінства». Прысвечана яна Міжнароднаму дню абароны дзяцей. Зразумела, што галоўныя фотагероі – гэта малыя. У Магілёве выставяць больш за 30 работ. Фатографы, удзельнікі міжнародных і рэспубліканскіх выстаў, а таксама пераможцы аднайменнага фотаконкурса, які праводзіцца пад эгідай Беларускага дзіцячага фонду. Ідэя простая. 4383 дні – гэта калейдаскоп дзіцячага жыцця з радасцямі і засмучэннямі, з першым разуменнем свету. У сілах дарослых зрабіць дзяцінства шчаслівым. У выставе свае работы прадставяць і магілёўскія майстры, так што, магчыма, на фотаздымках хтосьці пазнае сваіх дзяцей.